Стартуе трэці этап кастынгу вядучых на тэлеканале «Віцебск». Нагадаем, што імёны паўфіналістаў сярод жадаючых стаць вядучымі і рэпарцёрамі былі названы ў прамым эфіры праграмы «Вячэрні Віцебск» 7 мая. У другім туры адбору прынялі ўдзел 20 канкурсантаў, якім трэба было справіцца з творчым заданнем. Па выніках выпрабавання журы прапусціла ў трэці тур 10 удзельнікаў. Наступны этап – выпрабавання радыёэфірам. Пасля кароткай стажыроўкі паўфіналісты стануць паўнапраўнымі удзельнікамі творчага і працоўнага працэсу радыё «Віцебск». Мы пересмотрели передачу, пересмотрели эфир несколько раз. Очень сложно было выделить лучших, но по каким-то внутренним субъективным критериям, благо мы имеем это право, мы выбрали 10 наиболее понравившихся нам людей. И теперь мы будем их испытывать на более длинной дистанции. Это будет не один эфир, это будет несколько заданий. И первое из них это будет испытание радиоэфиром. Плюс это будет выходить в рамках «Вечернего Витебска» в рубрике «Кастинг». Я немножко с ними пообщаюсь и потом непосредственно съемка самого радиоэфира. Пасля выпрабавання радыёэфірам найбольш таленавітыя ўдзельнікі кастынгу атрымаюць магчымасць праявіць свае творчыя здольнасці ў фінале адбору ў якасці вядучых і карэспандэнтаў тэлеканала «Віцебск».